З любоўю да песні. На Пінчыне прайшоў абласны песенны фестываль, прысвечаны юбілею вялікай перамогі. Лепшыя вакальна-харавыя калектывы, групы, ансамблі і асобныя выканаўцы вобласці дэманстравалі свае здольнасці на 12 пляцоўках Пінска і Пінскага района. Больш за 1000 артыстаў-аматараў Берасцейшчыны з'ехаліся ў сталіцу Палесся і навакольныя вёскі, каб праз абласны песенны форум даць магчымасць кожнаму жыхару Пінчыны дакрануцца да чароўнага свету песні. Решили объединить все жанровые направления и академическую манеру исполнения. Есть такие коллективы, которые работают в этой манере, и народную манеру исполнения. И поскольку год 70-летия победы в Великой Отечественной войне, мы сюда привлекли и исполнителей патриотической песни, а также исполнителей бардовской песни. Фестывалю папярэднічалі зональныя прагляды спеваку, у якіх прынялі ўдзел каля 2000 чалавек. Былі вызначаны каля сотні фіналістаў песеннага форуму. У ліку ўзнагароджаных – калектыў парахонскай дзіцячай школы мастацтваў Пінскага района. На сегодняшний день в школе занимается 115 детей. Из них имеется 7 творческих коллективов. Из 7 творческих коллективов в нашей школе имеется 2 со званием образцовый. Сярод пераможцаў і выканаўца Раман Міранюк, чы рэпертуар прысвечаны тэме вялікай айчыннай. Фестываль «З любоўю да песні» прыхільнікаў музычнай творчасці сабраў упершыню. Але арганізатары спадзяюцца, што добрая справа будзе мець працяг. Надеюсь, что данный конкурс у нас будет не только областным, но и придет республиканский, а может быть и международный статус. Мария Кобец, Катерина Страхаль, Александр Дьяченко, областные новины, Пинск.